пачатак новага навучальнага года. Для бацькоў гэта традыцыйна час клопатаў. Трэба сабраць дзіця ў школу. Форма, абутак, заплечнік, спартовая форма, канцелярскія дробязі. Даўжыня чэку за такую пакупку імкнецца да кнігі рэкордаў Гіннесу. Забираю ребенка в школу. Кошт падрыхтоўкі можа моцна адрознівацца ў залежнасці ад таго, дзе і што набываць. У буйных гандлёвых цэнтрах, на кірмашах або праз інтэрнэт. Самае бюджэтнае месца – школьныя базары, якія працуюць ад сярэдзіны лета. Аднак не ўсім даспадобы цэны і якасць асартыменту. Купила вот такую вот типа обманку, ну прикольная штука, конечно, вот такая вот интересная штука, Билбимбо. Так, джемпер такой. Вот, знаете, смотрите, сколько стоит? 90 рублей, 8 копеек. Ну, пипец, кусок тряпки. 90 рублей. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю вызначыла, што на збор дзіцяці ў школу неабходна ад 336 да амаль 1400 рублёў у залежнасці ад таго, у які клас ідзе дзіцяці. Ацэнку зрабілі з улікам атрыманага ў маі-чэрвені асартыменту тавараў і астаткаў минулага сезону. Аднак трапіць у столю з 1400 рублёў атрымліваецца не ва ўсіх. Вось, да прыкладу, у колькі абышоўся збор для другакласніцы. Ну и плюс вот эти вот всякие там заколочки, бантики, это уже, ладно, не буду это включать, потому что это чисто с моего хозяйства, это не обязательно, можно просто резинкой волосы заколоть, как бы это не входит в обязательный список школьных вещей. Ну и вот в итоге 1640 рублей. Журналісты парталу .by паспрабавалі падрыхтавацца да 1 верасня, выдаткаваўшы мінімальную суму ў 336 рублёў. Каб упісацца ў рамкі бюджэту, для эксперыменту выбралі ўсё самае таннае. Але сума на зборы для вучня малодшых класаў перавысіла мінімальны парог на 73 рублі, а для старшакласнікаў на 200. У соцсетках смяюцца, а шчадзіць атрымаецца толькі пры наяўнасці вялікай колькасці дзяцей. За 2 пиджака и 2 брюк отдала 440 белорусских рублей. С младшим тут уже сэкономили, так как форма от среднего ему подошла. Разница между ними год и 2 месяца, думала, быстренько сравняются, но пока одежда переходит от среднего. Што ж рабіць, калі у вас блізняткі або разнаполыя дзеці, у сацыяльных сетках пакуль не прыдумалі. Кошты подлічылі, цяпер будзем разбірацца ў навінах і навінках школьнай праграмы і арганізацыі вучобы. Дапаможа нам кіраўнік беларускага кансультацыйнага пункту пры Акадэміі добрай адукацыі ў Варшаве, гісторык, кінадакументаліст Ягор Сурскі. Вітаем. Ягор, добрай раніцы. Давайте пачнем з пытання, якое хвалюе усіх, мне падаецца. Гэта вот забарона мабільных тэлефонаў у школе. Падаецца, я разумею, чаму гэта робіцца, каб мабільныя тэлефоны у працэсе заняткаў не адцягвалі ўвагі дзяцей ад непасрэдна працэсу. Але ж зараз сучасныя тэхналогіі, яны наадварот мусяць дапамагаць вучыцца. Як, з якога пункта гледжання не возьмем, усё не тое. Ну, сапраўды, вось такі падыход абмежавальны адносна тэлефонаў, гэта не навіна. Выкарыстоўваецца дзе-нідзе, а з іншага боку, калі мабільны тэлефон становіцца неад'емнай часткай нашага штодзённага жыцця, настаўнікі збольшага пачынаюць разумець, што можа гэтую прыладу неяк можна выкарыстоўваць у навучальным працэсе. І выкарыстоўваюць, калі, напрыклад, у аўдыторыі нейкі такі тэст ці квіз, калі вучні павінны удзельнічаць адначасова, і там вынік ад хуткасці адказаў і гэтак далей. Гэта выкарыстоўваюць, і гэта толькі зручна зрабіць з дапамогай мабільнай прылады. З іншага боку, вось зараз забараняць мабільны тэлефон настолькі запознены крок. Зараз выклік штучны інтэлект, і як яго можна выкарыстоўваць у адукацыі. Гэта ўсур'ёз абмяркоўваюць, а не саму па сабе забарону ці дазвол мабільнай прылады. Таму вось я думаю, што тут гэта, 20-е стагоддзе, а мы ўсё ж такі, 21-е стагоддзе ўжо. А давайте сур'ёзна з вами абмяркуем вось гэтую ці забарону штучнага інтэлекта, які ёсць у тэлефоне, ці тое, што калі мы забіраем тэлефон з штучным інтэлектам, тады мы не можам выкарыстоўваць нейкія падказачкі. Бо зараз ужо, мне падаецца, нават навукоўцы выкарыстоўваюць нейкія падказачкі, каб працаваць.
шмат у якіх сферах сапраўды. І тут асноўная задача, вось як яе выкарыстоўваць асэнсавана, так? Як падрыхтавацца да гэтага, каб мець лепшы вынік. А тое, што вось ніхто ж не абвяргае, што это ўжо факт, які адбыўся, і ў некаторых сферах штучная інтэлігенцыя, яна куды больш эфектыўная. А ці дапаможа гэта дзецям? Я вось разумею, што калі ты на занятках нешта там, ну, там, ці пагугліў, ці запытаўся, ну, гэта націснуў добра, гэта гульня. А пасля ты прыйшоў дамой і робіш усю дамашку з гэтым GPT-чатам і іншым штучным інтэлектам. Ці працуе тогда вось гэта? Я запомніла, што як гэта пішацца, я запомніла, я пачынаю крытычна мысліць. Пытанне, у якой сітуацыі, і калі мы кажам пра аператыўнасць, она сёння патрэбная сучаснаму чалавеку. І тут ён павінен ведаць адпаведныя шляхі, каб вось гэту інфармацыю своечасова атрымаць, але не толькі атрымаць, але і верыфікаваць яе. Вось усё ж таки сцвярджаюць, што штучны інтэлект не адменіць усё ж таки асобу настаўніка. Удзел настаўніка як мадэратара, можа ў іншай ролі, але гэта адзін з элементаў, адзін з інструментаў сучаснага эфектыўнага навучання. Слухайте, а вось з'явіўся, ці яшчэ з'явіцца хуценька, вось такое факультатыў асновы кіравання квадракоптарам. Практыка на віртуальных трэнажорах і з рэальнымі дронамі. Што гэта за цуд такі? Вы ведаеце, вось прыгадваецца, калі пачалася вайна, і у Польшчы таксама з такімі ідэямі пачалі выступаць, што вось ціры, напрыклад, аднавіць у школах і гэтак далей. Пытанне, што непазбежна, што такія асацыяцыі заўсёды з тым, што адбываецца побач, так? Адбываецца жудасны ваенны канфлікт. І пытанне, ці вось такімі захадамі да гэтага не рыхтуюцца. Мне падаецца, што трэба бачыць наперад, і трэба бачыць, як гэтыя тэхналогіі перадусім могуць выкарыстоўвацца ў мірным жыцці. А яны выкарыстоўваюцца, напрыклад, у ратаванні людзей падчас нейкіх прыродных катаклізмаў. Сістэма дастаўкі ў некаторыя, можа, рэгіёны, раёны можа быць больш эфектыўнай. І гэта ніяк не звязана, па сутнасці. Звязана таксама фота-відэаназіранне, напрыклад? Для паляўнічых, Так. Вось існуе такі вялікі спектр, як гэта можна выкарыстоўваць у мірных мэтах. І да гэтага трэба імкнуцца. Вось я так меркую, што бывае такое, часам здараецца, што сам удзельнік ваеннага канфлікту, ён не заўсёды дзеліцца гэтай інфармацыі, у першую чаргу, са сваімі дзецьмі. Чаму? Таму што ён не жадае, каб яго вось такі досвед жудасны паўтарылі дзеці. І ў гэтым сэнсе адукацыя, яна павінна думаць наперад. Хацелось бы думаць, што гэтыя дроны, гэта нешта спартыўнае, ці пра коцікаў шукаць. Але ж мы ўсе разумеем, бо для чаго гэта робіцца. У 26-м годзе яшчэ вось запланаваны абавязковыя для 10-х класаў 10-дзённыя вучэбна-палявыя зборы пасля заканчэння навучальнага года. Вось калі гэтыя дроны да гэтых збораў, навошта гэта, навошта гэта нам зразумела, а як яны гэта, не ведаю, апраўдваюць, як яны кажуць, што патрэбна для таго, каб што? Вось такіх адказаў нібы няма, але мы дарослыя, мы разумеем, але падлеткі тыя ж, яны свядомыя людзі, яны таксама ўсё дакладна разумеюць. І мне падаецца, што у такой атмасферы вось проста стаўленне падлетка такое, што абы хутчэй гэта скончылася, маецца на ўвазе школа, так? І чаму імкнуцца, напрыклад, працягваць навучанне за мяжой? Таксама. Вось адказы яны самі па сабе з'яўляюцца. Але школа, я далёкі ўвогуле ад ідэалізацыі любой школьнай сістэмы. Трэба шукаць нейкія альтэрнатыўныя вырашэнні у адукацыі. Яны заўсёды актуальныя, але перадусім зараз, што вось, ведаеце,
пасля пандэміі, пасля вайны, калі яна скончыцца, сістэма адукацыі павінна кардынальна змяніцца. Ведаеце, я вось дадам да гэтага, ёсць такая... Калі гэтым дзецям, гэтым школьнікам спадабаюцца гэтыя дроны, гэтыя ваенныя, як кажуць, з пісцікамі, з аўтаматамі ты бегаеш, ты весь такі размаляваны. Вось гэтая рамантызацыя сілы, вайны, нейкіх ваенных падзеяў, вось гэта самае страшнае. Вось як можна гэта выкруціць і сказаць, што не, гэта каб проста для бяспекі, я вось гэтага не разумею. Я вось, як гісторык адчуў, што вось калі базавае выкладанне гісторыі складаецца з канфлікту, з такога ланцужка военных канфліктаў, у нас так і ёсць такія падручнікі. Робіцца акцэнт вось на военных канфліктах. Так? А ці гэта не прывядзе да таго, што вось гэтая матрыца будзе ў свядомасці, так? І пазней камусьці хочацца паўтарыць, так? І мы здзіўляемся. Трэба мяняць акцэнты. Сама па сабе гісторыя чалавецтва, яна, дзякуй Богу, складалася не толькі з вайсковых канфліктаў. Калі, напрыклад, вывучаць гісторыю гаспадаркі, гісторыю раслін, як тая ж кава, напрыклад, заваявала сусвет, культура кавы, так. І мы бачым тады зусім іншую перспектыву. І такім чынам можна разлічваць і спадзявацца на іншы тып узаемадачыненняў людскіх у будучыні. Слухайте, вось я ўспамінаю свае школьныя часы, гэта быў савецкі час, зарніца, цір, усё гэта сабіраць, разбіраць аўтамат Калашнікава, кідаць гранаты, потым нешта яшчэ было. Пачакай! Пачаткова ваенная падрыхтоўка, але ж мы ўсё роўна ўспрымалі гэта ўсё як гульню. Мы не забівалі ворага непасрэдна. Гэта была ўсё... І мне падаецца, што так яно і будзе з гэтымі асновамі кіравання квадракоптарам. Гэта ўсё гульня. Ты там пяцёркі ў цябе былі, чацвёркі і зорачкі, мабыць, яшчэ клеілі, так? Але зараз ужо нават адзнакі гэтыя, тып і крытэрыі ацэнкі мяняюцца. Напрыклад, па мовах, па беларускай, па расійскай мове, ужо граматычныя памылкі не будуць так уплываць вось на гэты агульны результат. Для мяне гэта, конечно, я не разумею, але у іншых краінах я таксама ведаю, ёсць частка, якая граматычныя, сінтаксічныя, пунктуацыйныя, а ёсць вялікі адсотак да ацэнкі, гэта творчае мысленне, крытычнае мысленне, як ты вось фарміруеш гэтыя сказы. Ці вы згодныя з такой сістэмай, што яна павінна вось так па адсотках дзяліцца, ці ўсё ж такі пісаць, па-першае, будзем добра і правільна? Я думаю, гэта лагічна, паколькі калі мы ацэньваем тэкст, сапраўды мы не ацэньваем толькі арфаграфію і сінтаксіс, так? І калі там недастатковы вынік, то гэта можа агульны вынік як бы увогуле перакрэсліць, так? Трэба ацэньваць перадусім думкі, ідэі выказаныя, наколькі яны уласныя, аўтарскія, самастойныя. І такім чынам мы атрымаем больш аб'ектыўную ацэнку. Гэта не проста ўвогуле ацэньваць. Аб'ектыўнай ацэнкі можа і не існаваць, але калі мы сапраўды робім такі ухіл, мы рызыкуем, што у выніку сапраўды там усе будуць з такімі нізкімі адзнакамі, і мы не ацэнім тое, што уласна належыць вучню як асобе, яго ідэі, думкі, развагі. Вось яшчэ цікава такое пытанне. Я паглядзеў сучасныя падручнікі замежных моў, убачыў, што, па-першае, там увогуле ўбралі ўсё вось гэта замежная геаграфія, замежная гісторыя, напрыклад. І зараз такая выснова, што замежныя мовы існуюць выключна дзеля таго, каб вучань змог данесці да замежнікаў, якая прыгожая, цікавая і лепшая ў свеце Беларусь. Як там піянеры, падручнік, напрыклад, нямецкай мовы, піянеры, бібліятэка наша, Мінск, буслы, і вось гэта, як так можна? Мабыць, гэта спрацуе лепш, мабыць, яны будуць выязджаць за мяжу і расказваць Мінск з Capital.
Вось як вы адносіце да гэтага? Мне падаецца, што вось такія метадычкі ў вывучэнні замежнай мовы яны ўвогуле не спрацоўваюць. Штосьці іншае матывуе вучня. Ты ж сацыяльныя сеткі, калі ён можа камунікаваць з равеснікам на іншым кантыненце, так, і там, ну, паверце, пэўныя іншыя у іх будуць інтарэсы, каб вось гэтую камунікацыю пабудаваць. Але гэта таксама такая праблема сучаснай адукацыі і ўвогуле вывучэння замежнай мовы, наколькі гэта магчыма, калі штучны інтэлект можа быць такім пасярэднікам у камунікацыі і вывучыць замежную мову цяжка, складана, паколькі ёсць такі інструмент і пасярэднік. Таму тут трэба імкнуцца да такога моўнага асяроддзя, разняволенага, сапраўднага, калі сапраўды мову можна вывучыць. Дзякуй. Гэта добрая ідэя, больш добрых ідэяў. Прыходзьце яшчэ да нас абавязкова, гэта цікава і важна. Будзем назіраць за вучнямі ўвесь год. Будзем справаздачыцца таксама перад вамі і перад нашымі гледачамі. Тым больш, што заўтра ідуць у школу. Ой-ой-ой, толькі вам трымайцеся, вучні, але трымайцеся таксама бацькі, вам цяжэй за ўсіх.